Альтэрнатыўныя крыніцы энергіі ў Полацкім дзяржаўным універсітэце іх не толькі распрацоўваюць, але і ўкараняюць. Названыя даты правядзення 27-га міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Стан і арганізацыя бяспечных умоў працы пад пільным кантролем прафсаюзаў. Рэйдавая група тэхнічнай інспекцыі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі праводзіць маніторынг на прадпрыемствах Віцебска. Спецыялісты вывучаюць выкананне працоўнага заканадаўства, стан і умовы працы работнікаў. На што звяртаюць увагу інспектары і якія парушэнні часцей за ўсё даводзіцца выяўляць, высвятляла наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Дасканала абследаваць умовы працы і адпачынку работнікаў, з гэтай мэтай праводзіцца праверка. Галоўны тэхнічны інспектар звяртае ўвагу на кожную дробязь, інакш нельга. Людзі тут працуюць ва ўмовах павышанай небяспекі для здароўя і жыцця. Таму перш-наперш аглядае санітарна-бытавыя памяшканні, пакой для прыняцця ежы, гардэробную. У кожнага работніка свой шкафчык абавязкова з 2 секцыямі. Усё адпавядае дзеючым нормам. Есть место для отдыха, переодевания, замечаний по состоянию нет. Абавязковае спецыяльнае памяшканне для сушкі адзення. У полі зроку інспектара наяўнасць выцяжкі, тэмпературны рэжым адпавядае норме. Заўваг няма. Асаблівая ўвага арганізацыі працы. На базе раённых электрасетак правярае камплектацыю рамонтнай брыгады, стан абсталявання і сродкаў аховы, спецадзення, электраізаляцыйных пальчатак і ботаў. Чтоб не было трещин, сколов, Рваных краев. Есть вторую, тот же номер. 560. Все нормально. Так, вторая пара. За кожнай брыгадай замацаваны асобы, якія нясуць адказнасць за паўнату камплектацыі машыны. Яны ў абавязковым парадку правяраюць перад выездам наяўнасць той жа каскі, мансёрскага пояса, аптэчкі, правяраюць стан спецадзення. Качеству замечаний нет. Но в случае, если повреждений, понятно, Списать, что вы работаете. Списать можно всегда, вот тут новый. В первую очередь начинаем с защитных средств, с укомплектованности машины, с обеспечения машины. Даже такой, как бачок для воды, это тоже комфорт человека. Збоку правяраючых галоўнае не пакараць парушальніка, а ўказаць на недахопы і дапамагчы іх выправіць. І пры гэтым заўважаюць, на прадпрыемствах энергетычнай галіны заканадаўства па ахове працы стараюцца не парушаць, памылкі дорага абыходзяцца. Мы вправе, и это делаем, в случае нарушения эксплуатации или других нарушений, мы приостанавливаем работу, как оборудование, так участка, вплоть до цеха, до устранения выявленных нарушений. Вот за прошлый год приостановил работу 6 единиц оборудования. Если не закрыты защитными кожухами, еще там другие были нарушения. Нарушения в большей части связаны с недостаточной квалификацией персонала, остаточным принципом финансирования. Дзякуючы маніторынгу і пастаяннаму кантролю з боку прафсаюзных і грамадскіх арганізацый па ахове працы за апошні год удалося істотна знізіць узровень траўматызму на прадпрыемствах энергетычнай і паліўна-газавай прамысловасці, а колькасць няшчасных выпадкаў са смяротным зыходам скарацілася ўтрая. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. Полацкі дзяржаўны універсітэт паступова пераходзіць на альтэрнатыўныя крыніцы энергіі. На энергаэфектыўны эксперымент тут рашыліся вясной мінулага года. На даху аднаго з карпусоў ужо з'явіліся сонечныя калектары, а ў бліжэйшы час плануюць усталяваць і ветрагенератар. Каб сістэма працавала эфектыўна, ва ўніверсітэце прыклалі максімум намаганняў. Значную частку разумных элементаў распрацавалі студэнты пад кіраўніцтвам выкладчыкаў. Дарэчы, гэта далёка не ўсе ноу-хау, якімі ганарацца ў Полацкім універсітэце. Выкладчыкі і студэнты на даху універсітэта недзеля маляўнічага краявіду вясной мінулага года ў ВНУ рашыліся на энергаэфектыўны эксперымент. Перавод сістэмы асвятлення на альтэрнатыўныя крыніцы энергіі пачаўся паступова. Спачатку тут усталявалі сонечныя калектары, а ў якасці вопытнай пляцоўкі выбралі пажарную лесвіцу. Ведем учет энергии, сколько мы выработали, сколько тратится в разное время года, в разное время суток. И этот проект был рожден обсуждение, а что было бы, если бы мы попробовали бы вот так вот сделать. Пока получается, будем двигаться в этом направлении.
Сістэма працуе бесперабойна з мая мінулага года. Значная частка разумных элементаў – распрацоўка студэнтаў і выкладчыкаў Полацкай ВНУ. Пяцікурснік Уладзіслаў Лоўкіус упэўнены, самая адказная частка работы ўжо за плячыма. Каб ноу-хау не давала збою і літаральна з першых дзён показывала максимальный эффект, пришлося немало экспериментовать. Я в основном занимался расчетом освещения в нашем корпусе. Проводил измерения текущего освещения и уже потом сопоставлял значения, полученные, чтобы высчитать экономическую выгоду, стоит оно того или нет. Сейчас почти все инновационные разработки появляются на стыке наук. У нас есть и факультет информационных технологий с высококлассными программистами, радиотехнический факультет, там, системы автоматизации. И вот взаимодействие специалистов из разных областей позволяет решать задачу в комплексе. Праект паэтапны. У бліжэйшы час у Полацкім універсітэце плануюць выкарыстоўваць і энергію ветру. Генератар, які ўсталююць на даху разам з сонечнымі калектарамі, стане асноўнай крыніцай энергіі для электрасілкавання сістэмы асвятлення ўсіх калідораў і лесвіц шматпавярховага корпуса. Ва ўніверсітэце падлічылі. Праект дазволіць знізіць энергаспажыванне ў некалькі разоў. У руках у старшага выкладчыка Сергея Абраменкі яшчэ адно ноу-хау, якім ганарацца ва ўніверсітэце. Сістэма экстраннага апавяшчэння распрацавана спецыяльна для сталых і людзей з інваліднасцю. Галоўная задача универсального прибора – папярэдзіць бяду. Мы будем разрабатывать несколько вариантов. Базовый вариант – это вариант, который будет чисто заниматься оповещением. Вы нажали, сообщение пришло. Подобные системы существуют. Наш главный козырь – весьма конкурентоспособная цена. И те аналоги, которые нам удалось найти, они не имеют необходимых датчиков. То есть у них модификации с датчиками на газ, угарный газ, метан нету. У сучаснай сістэме шмат пераваг. Адна з іх – лёгкасць у выкарыстанні. Каб паведаміць, напрыклад, пра дрэннае самаадчуванне, дастаткова націснуць на трывожную кнопку. Паралельна з тэсціраваннем вопытнага ўзору вядзецца распрацоўка спецыяльнай праграмы, якая дазволіць дыспетчеру экстранных службаў вызначыць дакладны адрас выкліку. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Новополацк. Віцебскія мытнікі спынілі спробы незаконнага перамяшчэння па тэрыторыі Еўразійскага эканамічнага саюза буйных партый плодагароднінай прадукцыі агульным коштам больш за 120 тысяч рублёў. Паблізу дзяржаўнай мяжы Рэспублікі Беларусь у 5 грузавых аўтамабілях перамяшчаліся звыш 50 тонн таматаў і гранатаў. Дакументаў, якія пацвярджаюць паходжанне і бяспеку грузу, у вадзіцеляў аўтацягнікоў не было. Яшчэ 2 грузавыя аўтамабілі накіроўваліся ў Расійскую Федэрацыю. 38 тонн свежых яблыкаў перамяшчаліся без неабходных суправаджальных дакументаў. Садавіна і гародніна канфіскаваныя. Па дадзеных фактах Віцебская мытня пачала адміністрацыйныя працэсы. Дрэнны стан дарог, недысцыплінаванасць пешаходаў і вадзіцеляў названыя галоўнымі прычынамі дарожна-транспартных здарэнняў у Віцебскай вобласці. Такое меркаванне выказалі жыхары рэгіёну падчас апытання, якое Дзяржаўтаінспекцыя правяла ў адной з сацыяльных сетак. Карыстальнікам былі прапанаваныя некалькі варыянтаў адказу. Самымі папулярнымі з іх аказаліся дрэнны стан дарог, недысцыплінаванасць пешаходаў і вадзіцеляў. Усяго ў апытанні прынялі ўдзел больш за 1200 чалавек. У каментарыях яны выказвалі меркаванне, што дарожныя службы не заўсёды аператыўна рэагуюць на ўмовы надвор'я. Многія вуліцы недастаткова асветленыя, а вадзіцелі маюць нізкі ўзровень падрыхтоўкі. У Віцебскай абласной бібліятэцы адкрылася выстава вядомага беларускага мастака Барыса Лалыкі. Экспазіцыя пад назвай «Трывалая повесь радзінная» быццам споведь і жывапісны расказ творцы аб яго роднай зямлі, продках, аб гістарычных падзеях, якія паўплывалі на лёс блізкіх яму людзей. Асаблівую увагу гледача прыцягнуць карціны, на якіх напісана маці Барыса Геннадзевіча, а таксама партрэт самога аўтара, намаляваны са старой фотакарткі з сямейнага альбома. Это моя сувязь с моими продками, с моей любовью до родимой. Вот. И тут как бы я выставил несколько жанров, портрет, там, натюрморт, пейзаж. Всякий портрет, всякая голова – это для него личность. И он пытается вникнуть в нее как можно глубже. И причем это делает не обязательно через цвет, он делает через монохром, через фотографию, через работу с натурой.
И у него есть совершенно потрясающая работа, где он всех этих людей переосмысливает через предмет. И вот переосмысление через предмет это просто очень мощно. Когда он жизнь человека превращает в знак. Вот у него центральная работа есть, знак. Его надо смотреть долго и всматриваться в эти морщинки, в эти глаза, блики. А он профессионал величайший, он умеет это делать. Барыс Лалыка прытрымліваецца ўсталяванай на працягу стагоддзяў рэалістычнай манеры жывапіснага мастацтва. Як прызнаецца мастак, ён нічога новага не выдумляе. Па-ранейшаму працягвае вучыцца ў старых майстроў, а яго добрая адукацыя і багаты прафесійны вопыт яму толькі дапамагаюць у гэтым. Да іншых тэм. 27-й міжнародны фестываль мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску пройдзе з 12 па 16 ліпеня. Пра гэта паведамляе афіцыйны сайт фестывалю. Дадатковыя мерапрыемствы па традыцыі пачнуцца за некалькі дзён да адкрыцця і працягнуцца пасля афіцыйнай цырымоніі закрыцця форуму. Арганізатары зараз працуюць над праграмай, яна будзе агучана пазней. У адкрытым доступе зараз знаходзяцца і палажэнні 27-га міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебска 2018» і 16-го міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу. Зараз на іх праходзяць адборачныя туры. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, без істотных ападкаў. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночна-ўсходні 3,8 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу мінус 3,8, днём ад 1 до 6 градусаў марозу. У Віцебску таксама воблачна з праясненнямі, ападкаў не прагназуецца. Тэмпература паветра ўначы мінус 5,7, днём 3,5 градусаў ніжэй за нуль.